Не заканчиваются злочинства з боку функционеров режиму. Гомельский судья Евген Шаршнёў присудил 3 годы хатней химии Александру Юранову, який мае инвалидность и находится у перадинсультным стане. Ранее мужчина отмовился от шпитализации, бо доглядае сляпога 83-гадовага бацьку. Але суддзя Шаршнёў вырашыў, што абмежаваць свабоду мужчыне неабходна, бо той нібыта абразіў даішніка ў інтэрнэце Ігара Вольніча, які наступіў ногой на галаву затрыманаму чалавеку. Вітаю, шаноўнае спадарства, гэта студыя Белсад, з вами Вітаўт Ціўчык. Сёння ж у суседняй Польшчы адзначаюць трагічную дату – 40 гадоў ад увядзення ваеннага становішча. Пасля сотняў тысячаў на вуліцах, страйкаў, легалізацыі прафсаюзу «Салідарнасць», у які запісалася 10 мільёнаў чалавек. На вуліцу выехалі танкі, больш за 10 тысячаў чалавек інтэрнавалі, у тым ліку ўсіх лідараў апазіцыі. Дзясяткі людзей забілі. Але праз 8 гадоў Польшча ўсё роўна стала свабоднай краінай. Маем надзею, што і наша Беларусь таксама перажыве неабвешчанае, але фактычнае ваеннае становішча, развязанае карнікамі. А ўжо зараз з намі на сувязі калега Зміцер Міцкевіч, які працуе акурат на мяжы паміж свабодай і несвабодай, спадзяемся, часовай мяжой, ля пункту пропуску Баброўнікі Бераставіца. Зміцер, вітаю. Распавядзі, калі ласка, што цяпер адбываецца на польска-беларускім памежжы? Добрый вечер, Вітаўт, добрый вечер, паважаныя гледачы. Вось зараз за маёй спіною вы бачыце грузавікі. Мы фактычна стаім у хвасце чаргі, якая сёння складае прыблізна 15 кіламетраў. Учора гэтая чарга была прыблізна 27 кіламетраў, сёння яна паменшылася. Вось за сённяшні дзень ад раніцы яна практычна ніяк не змянілася, нават крыху вырасла. То бок раніцай было каля 12 кіламетраў, зараз прыблізна 15 кіламетраў. Звязана вось гэтае сённяшняе памяншэнне першапачатковае з чым? Здавалася б, можа быць, то, што гэта ў Беларусі пачалі працаваць хутчэй ці яшчэ што, але не. На самой справе тут гісторыя заключаецца ў тым, што проста выходныя, якія былі в Германіі, в іншых краінах Европы, не адбывалася ніякіх загрузак. Адпаведна, быў час, каб гэтая вялізная чарга, якая была раней, крыху паменшылася і крыху машын прапусцілі. Вось бывалыя людзі кажуць, што зараз гэтая чарга будзе вырастаць, і напрыканцы тыдня мы зноў пабачым яе такую ж самую вялікую. Яшчэ адзін від затрымак звязаны з увядзеннем навігацыйных пломб для ўсіх машын, якія прыбываюць з тэрыторыі Польшчы на тэрыторыю Беларусі. І вось гэтае пламбаванне, зноў жа па тых звестках, якія я маю на дадзены момант, можа складаць часам да 6 гадзін. То бок і ўвесь гэты час патрэбна чакаць. Адпаведна, вось тыя 15 кіламетраў чаргі, якія мы маем зараз, людзі кажуць, што могуць праходзіць да 200, а часам нават больш, зноў жа залежыць ад таго, як пойдзе гэтае пламбаванне. Таму што толькі што гэтая працэдура была ўведзеная, аднак наколькі мы можам разумець, яшчэ існуюць не ўсе тэхнічныя магчымасці, якія дазволілі б рэалізаваць яе, в прынцыпе, ў поўную вартасць. Таму пакуль насамрэч сітуацыя такая даволі складаная, паколькі інфраструктурна для такой вялікай колькасці аўтамабіляў тут слаба ўсё прызначана, паколькі вось мяжа, аднак, ну вот толькі павесілі, канешне, вось пластыкавыя пакеты для смецця, таксама падвозяць біятуалеты ставяць, аднак все роўна бачна, што гэтага не хапае, вось гэтых сродкаў насамрэч даволі мала для таго, каб забяспечыць нармальнае нават побытавае функцыянаванне вось такой вялікай колькасці аўтамабіляў і, канешне ж, для нармальнай умовы для такой вялікай колькасці кіроўцаў. Таму што адпаведна сітуацыя выглядае зараз вось такім чынам. Так што, в прынцыпе, не выглядае на тое, што сітуацыя гэтая разруліцца хутка. Людзі кажуць, што не бачаць нейкай такой прям вялікай і добрай перспектывы у тым, што гэтая сітуацыя зменіцца ў хуткім часе. Таму, зноў жа, па той інфармацыі, якая ў нас ёсць, некаторыя кампаніі ўжо спрабуюць накіроўваць свае грузы ў абыход Беларусі. Гэта, канешне, накладае дадатковыя выдаткі. Таксама вось таму што тыя прастоі, якія адбываюцца тут, в прынцыпе, адбіваюцца на заробках кіроўцаў, паколькі некаторым плацяць за дзённую працу, за выкананне пэўнай стаўкі, а некаторыя атрымліваюць сваю аплату ў адпаведнасці з колькасцю
колькасцю кіламетраў, якую яны пераадольваюць у часе сваёй працы. Адпаведна, вось тыя дні, якія яны проста стаяць, яны не могуць нічым кампенсаваць. Плюс зноў жа ім патрэбна працаваць толькі 15 гадзін, яны не могуць працаваць больш, у іх мусяць быць адпачынкі па 9 гадзін мінімум, і адпаведна вось гэта все затрымлівае іх працу і затрымлівае грузы. Так што зараз некаторыя кампаніі разважаюць аб тым, каб гэтыя грузы перанакіроўваць проста банальна дзеля таго, каб сэканоміць грошы нават такім чынам. Вось гэта мы ўбачым. Ну і вот па тых размовах з людзьмі, якія мы сёння бачылі, якія ў нас сёння былі, шмат хто кажа сапраўды, то што гэта, канешне, справа палітычная. Ну вось і большасць кажа, што так, сапраўды гэта праблемы з беларускага боку. Вось гэтае закрыццё палякамі пераходаў кузні таксама сказалася, гэта таксама наклала свой адбітак на тую сітуацыю, што цяпер все аўтамабілі мусяць кіравацца не на гэты пераезд, а вось менавіта на іншай, у Казловічы і вось сюды ў Баброўнікі. Адпаведна, плынь машынаў павялічылася. І зноў жа, ну вот мы, канешне, сустрэлі таксама вось такую цікавую з'яву. Напэўна, вот ведаеце, сярод дальнабойшчыкаў таксама гэта зрэз грамадства, там розныя людзі, розныя прадстаўнікі. Ну і таксама мы сустрэлі персанажа, які абвінаваціў в тым, што адбываецца на мяжы нас, журналістаў у прыватнасці. Таксама кажа то, што гэта все польская агентура і гэтак далей. Ну, ведаеце, як той казаў, в сям'і не без ебацькі. Вітаўт. Змейстер, дзякуй вялікі за рэпартаж з польска-беларускай мяжы. Змейстер Міцкевіч з Баброўнікаў. Акурат вось гэтага пераходу, бачыць, гаспадарства, вострая фаза міграцыйнага крызісу мінула, аднак пачаліся новыя праблемы на польска-беларускім памежжы. Велізарныя чэргі для фураў, як казаў калега змейстер Міцкевіч, напярэдадні ажно 27 кіламетраў. Столькі налічвала чарга грузавых аўтамабіляў. Гаспадарства, між тым вяртаемся таксама да тэмаў, уласна, пра беларусаў, пра рэпрэсіі супраць нашых суайчыннікаў. Міхаіл Чамурака, прадпрымальнік, актывіст аб'яднанай грамадзянскай партыі, браў удзел у назіраннях за выбарамі. У 2020 годзе быў зарэгістраваны як назіральнік, але за 17 дзён да прэзідэнцкіх выбараў апынуўся ў ізалятары ў Воршы. Пасля гэтага Міхаіла неаднаразова кідалі за краты на кароткія тэрміны, але скончылася ўсё гэтак званай хіміяй праз надуманыя абвінавачванні. Скаргі ды апеляцыі засталіся безвыніковымі. А ў нейкі момант Міхаіл Чамурака даведаўся, што супраць яго заводзяць справу паводле больш цяжкага крымінальнага артыкулу. Тады ён пастанавіў пакінуць Беларусь. Ягоная гісторыя вашай увазе. Май месяц, Тихановский, народ немножко оживает. Первое кормление голубей прошло нормально, ну, люди приходили на площадь, общались, никто нас не трогал. Но вот уже второй раз, да, уже за 30 минут до начала мероприятия милиция была везде. Они ходили по 2-3 человека, людей не было. За кормление голубей 12 суток, Аршанский ВС. После этого была цепь солидарности, то же самое. Проездом шел, там, был 5 минут, не более, хотя акция была 4 часа. Пришел поздороваться с людьми, ну, со знакомыми. У нас там почти 5 человек было, но почему-то только одного меня сфотографировали по косому. Этой фотографии достаточно было для привлечения еще раз мне опять на сутки. И так вот потихонечку, раз за разом, где-то засветился, где-то там показался. Это достаточно, чтобы давать уже не штрафы, а уже арест. За 17 дней со мной пришли до выборов. Интересно было. Менялись люди, как раз спрашивал в ВВС, кто за кого будет голосовать. За это время около 40 человек поменялось у меня в камере. Кто-то за Дмитриева, кто-то за Конопадскую, за Лукашенко. Никто не признался, что будет за него голосовать. За Тихановскую, да. За Тихановскую смело, 60% утвердительно говорили, что я буду за него голосовать. Химия – это как бы закономерность такая, потому что в этот период шло распространение информации, всякой, различной. И был телеграм-канал, на котором около 55 тысяч подписчиков. Была распространена информация про выборы, как раз про наш регион. И, скорее всего, вот этот возможный репост
хотя это ранее было уже опубликовано, они посчитали меня как первоисточником. На самих судах я сильно не переживал. Пройдет одно заседание, второе. Ну, там уже ничего не решалось. Просто у нас уже была такая шутка, сколько дадут, 2 или 3 года. В итоге 3 и плюс еще по 1000 рублей компенсации. Ну и поехал в Волковыск. Но опять же с надеждой, как положено, что у меня же еще есть возможность на апелляции дальнейшей. Там 2 месяца ежедневно и там ежечасно я должен спускаться вниз на проходную, там, к коменданту. И как склонный к экстремистской, но деструктивной деятельности ставить свою подпись. При этом есть особое условие. Я должен постучаться, дождаться ответа, когда мне разрешат войти. На мне должна быть закрытая обувь. Не дай бог, у меня будут какие-нибудь домашние тапочки, ну, чтобы удобно было. Это уже нарушение. 3 хороших таких нарушения, и все, химия уже переходит в колонию. Принесла сорока на хвосте сообщение о том, что будет еще 130-я статья. Там одной химией не отделаешься. Там реально до 5 лет можно получить уже клетки настоящие. Но из-за того, что у меня есть химия, мне, если еще одно уголовное дело, это по-любому будет тюрьма. Получилось именно благодаря тому, что у меня был выход в город, где я мог там на 2-3 часа как бы потеряться. И за это время я успел добраться из точки А в точку Б. Они 5 дней еще меня искали, ездили по родственникам, мучили, терроризировали, там всякие уловки психологические, эти вот давления, что где, они сами не знали, где я. Так что вот благодаря нашим людям, которые есть в Республике Беларусь и за ее пределами, там, нашей диаспоре, то есть возможность людям реально уйти от клетки, от этой тюрьмы. Но опять же остается, что остаются родственники, на которых можно теперь постоянно давить, прессовать. Любые административки можно повесить на человека, который вообще ничего не делал. А самое страшное, что да, сын, жена, и что будет дальше вот с ними, что, может быть, и ей скажут, что у тебя тоже там уголовка, но если ее закроют, а сын что останется, что как сирота, что вы в приют теперь. И никто же не знает. Пасля скандалу, які разгарэўся на пастаўках беларускіх калійных угнаенняў літоўскімі чыгуначнымі, менавіта літоўскай чыгункай, нягледзячы на уведзеныя ЗША санкцыі ў дачыненні да прадпрыемства Беларускалій, 2 міністры Габрыэлюс Ландсбергіс і Марус Кводзіс падалі ў адстаўку, як таго запатрабаваў дэпутат парламенту Гіўдрус Сурпліс. Наша журналістка Аліна Коўшак сустрэлася ў Брусэлі з пакуль яшчэ дзейным міністрам замежных справаў Літоўскай рэспублікі Габрыэлюсам Ландсбергісам, каб даведацца, якой цаной абышлося яму падтрыманне беларусаў і якога кірунку намерана атрымацца Літва надалей у развязанні мігрантскага крызісу і ўвогуле ў стаўленні да рэжыму Лукашэнкі. Minister, your decision is very brave. Спадару міністр, ваша пастанова вельмі смелая, і вас сапраўды моцна падтрымлівае беларускі народ за вашу прынцыповасць у пытанні санкцыяў. Гэтае рашэнне было няпростым для вас, так? Well, I value my country's reputation more than I value my position. Я схільны больш ацэньваць рэпутацыю сваёй краіны, чымся ўласную пазіцыю. Гэта, шчыра кажучы, адзіныя разлікі, якія я маю цяпер. Відавочна, гэта яшчэ не канчатковае рашэнне, бо яно ў руках прэм'ер-міністра. Але адкрыта прызнаю, што мушу падаць у адстаўку, якую падпіша ці не падпіша прэм'ер-міністр. Таму яшчэ трэба пачакаць. We still have to wait. But do you think that really it can help to... І вы сапраўды думаеце, што гэта можа нечаму паспрыяць і дапамагчы захаваць імідж краіны? Маю на ўвазе вашу адстаўку. Магчыма, лепей змяніць сітуацыю з дапамогаю літоўскіх санкцыяў, бо, як я чула, існуе магчымасць агучыць літоўскія санкцыі таксама. Announce Lithuanian sanctions also. Праблема ў тым, што Літва не можа сама накладваць аніякіх санкцыяў. Санкцыі ўводзяцца згодна з пастановай альбо Еўрапейскай камісіі, альбо Еўрапейскай рады. Але моя краіна, Літва, відавочна хоча, каб праблема была развязаная, і я ўсцяж перакананы, што мы знойдзем рашэнне.
And what do you think is the price? Як ви лічыце, цана вашага падтрымання Беларусі не занадта высокая? For Lithuania, you mean? Well, I mean, Цану для Літвы вы маеце на ўвазе. Я б сказаў, што гэта цана, якую можна разлічыць. Палітычныя кошты мяняюцца, і часам цяжка іх разлічыць ці ацаніць. Але ў любым выпадку можна разлічыць і ацаніць эканамічныя кошты. Таму мы гатовыя працягваць нашу Thank падтрымку. you so much for that. And the last question. Дзякуй вялікі, і маё апошняе пытанне. Усе мы ведаем, што сітуацыя на мяжы Літвы і Беларусі найперш з літоўскага боку няпростая, мякка кажучы. Што, на вашу думку, можа дапамагчы пераадолець гэтую сітуацыю? unfortunately, first thing is climate. Шмат ёсць рашэнняў, але галоўная праблема цяпер гэта, на жаль, кліматычныя умовы ў нашым рэгіёне, якія з кожным днём пагаршаюцца, асабліва для людзей, якім не дазволена застацца. Ім трэба з'ехаць і вяртацца дадому. Вядома, увесну кліматычная сітуацыя зменіцца да лепшага, і гэта прастымулюе новую хвалю мігрантаў, якія спрабуюць дасягнуць Еўропы. І таму нам трэба заставацца пільнымі ды быць гатовымі да ўсяго ў будучым. So what do you prepare it? І што вы рыхтуеце на вясну? Well, the same measures that we took. У прынцыпе, тыя ж захады, што мы ўжо рабілі ўвосень. Працягнем будаваць бар'еры ды платы, на жаль. Мы лічым такія захады эфектыўнымі, а таксама ўсцяж працуем са сталіцамі краінаў, з якіх едуць да нас мігранты. І, натуральна, не спыняць ціску на беларускі рэжым. Thank you so much. Thank you. Уже зараз з намі на сувязі літоўскі палітолог Віцес Юрконіс. Добрый вечар. Добрый вечер. Спадар Віцес, пачулі мы вось пазіцыю міністра замежных спраў Літоўскай рэспублікі Габрыэлюса Лансбергіса, які кажа, што ідзе ў адстаўку для таго, каб таксама адстаяць імідж, адстаяць рэпутацыю Літвы ў сувязі з гэтай сітуацыяй. Хацеў вас запытаць, а што літоўскае грамадства думае пра гэта ўсё, што ситуация с транзитом товаров Беларусь, калию, продукции привозит до отставки литовских министров? Ну, первым делом, это далеко еще не завершенный процесс. Я понимаю позицию министра Лансбергиса, но все-таки давайте четко и честно сказать, что те же самые проблемы насчет имплементации санкций есть во всей Европе. То есть, как вы бы сказали насчет репутации Норвегии в плане демократии и прав человека, несмотря на то, что норвежская компания самый большой покупатель Яры. Или, например, по Германии насчет санкций в Крыму, так как турбины Siemens в Крыму есть, да? Так что это не первый случай, далеко, к сожалению, когда мы говорим про то, что недостаточно только объявить санкции, но надо и иметь механизм соблюдения санкций. И этого в Европе, к сожалению, не хватает, также и в Литве. Если этот конкретный случай и такая позиция министра консолидирует эту позицию в Литве, потому что это и межведомственное дело, это недалеко только МИД решает, да, тут ряд институций, которые в этом должны быть вовлечены. То есть если это консолидирует позицию, так я думаю, что это будет в плюс, не в минус. Но если это завершится все-таки отставками, тогда, конечно, это нехороший сигнал и показывает некую усталость, может быть. Но так или иначе, это должен быть сигнал и для всей Европы, потому что сколько уж раундов санкций были, тут циничные эксперты или там режим, они издеваются, что санкции не работают. Санкции работают и работали бы. К сожалению, есть компании, есть юридические конторы, которые помогают обходить эти санкции, перерегистрируя там юридические лица и так далее. То есть вопрос, что для некоторых игроков в Европе деньги не пахнут, а то, что у Габриэля Лансбергиса такая довольно моральная позиция, что то, что мы заявляем, должны и осуществлять, я думаю, что она достойная, только нельзя уходить с дистанции, пока ты еще в этой дистанции. Надо завершить дело, и я надеюсь, что позиция премьера как раз будет такая
такова, что оба министра должны завершить дело и чтобы санкции осуществлялись в полном размере и в полном объеме. Акрамя Габрыэлюса Лансбергіса, шэфа МЗС Літвы, у адстаўку таксама заяву на адстаўку напісаў міністр транспарту Марус Скводіс, таксама прымае на сябе адказнасць. Вы ўзгадалі таксама пра фірмы юрыдычныя лабістаў рэжыму Лукашэнкі, якія дзейнічаюць у еўразвязе, каб санкцыі не працавалі. Але вось сёння літоўскі партал Delphi LT апублікаваў паводле сваіх крыніцаў такі зліў унутранай перапіскі, у прыватнасці, што дарадца прэзідэнта спадарыня Скірманте Страйгеня яшчэ у чэрвені гэтага году казала у перапісцы, што не варта ўвогуле ўвозіць санкцыі супраць Беларусь-Калію на еўрапейскім узроўні, што можа адміністрацыі прэзідэнта не варта лабіяваць гэтае пытанне, што Літоўская рэспубліка можа на гэтым страціць, а толькі расейцы на гэтым заробяць. А замест гэтага трэба увесці ў санкцыйны спіс электраэнергію з БелАЭС. Ці будуць нейкія, на вашу думку, нейкія наступствы ад гэтага зліву, якія апублікавалі журналісты? Не думаю. Ну, давайте честно сказать, что это вопрос внешней политики первым делом, но, к сожалению, бывают эпизоды, когда это начинает быть внутренним вопросом. И это не первый раз в Литве, к сожалению, и мы знаем, что есть и те, которые заинтересованы, то есть авторитарные режимы, чтобы по политике разделяя властвуй. То есть, конечно, это нормально, что в демократической стране есть разные мнения и велись обсуждения насчет стоит, не стоит, когда и так далее. И то есть этот слив, который есть, показывает, что да, конечно, насчет санкций Беларусь-Калию это был спорный вопрос, и это был спорный вопрос и внутри Евросоюза. Тем не менее, решение было принято. И тем не менее, сейчас мы видим, что возникает вопрос тот, который мы и знали, что будет, то есть как сделать так, чтобы санкции соблюдались. И тут ответственное решение было бы, что это должна быть единая наша позиция в стране. И я думаю, что по поводу Беларуси она единая. По поводу некоторых вопросов, как и Беларусь-Калию, мы должны решить этот технический вопрос, как сделать так, чтобы санкции соблюдались, но также, чтобы мы не попадались на большие штрафы и так далее. А как это сделать? Сделать так, чтобы и в Европе это было единой позицией. И я уверен, что Габриэлюс Лансбергис как раз в Брюсселе сейчас обсуждает это и со своими коллегами. И эта история еще не завершена. И то есть, если Беларусь-Калий может выслать аванс, мог выслать аванс в ноябре, я не уверен, что они смогут это делать в следующем году так запросто, без никаких последствий. А то и с этим авансом еще история не завершена. Як сказаў міністр Лансбергіс, Літва не можа самастойна ўвозіць санкцыі, але мусіць менавіта на агульнаеўрапейскім узроўні ад імя Еўракамісіі, ад імя таксама зацвярджэння ўсіх урадаў еўразвязу, каб гэтыя санкцыі былі ўведзеныя. Ведаем увогуле апошнім часам, што таксама цяжкія адносіны у камуністычнага Кітаю з Літвою, таму што ў Літве ёсць зараз прадстаўніцтва Тайваню, гэта тая тэрыторыя Кітаю, якая засталася свабоднай ад камунізму. І увогуле выглядае, што Літва не ідзе ў фарватары палітыкі такога больш заходнееўрапейскіх краінаў, якія прывыклі ўсё ж такі думаць катэгорыямі рэал-політык, але нават ахвяруючы нейкімі эканамічнымі сваімі інтарэсамі, гатовыя адстойваць гэтыя каштоўнасці свабоды і дэмакратыі. І тут у мяне пытанне, спадар Віцец, ўсё ж такі Літоўская рэспубліка гэта не такая вялікая краіна, так, гэта частка еўразвязу і НАТО, але ці вы вытрымаеце у гэтай канкурэнцыі з дыктатурамі, якія, можна сказаць так, ашчэрыліся зараз на Вільню?
Ну а куда нам деться? Ну, вы правильно сказали, мы маленькое государство, и мир, где доминируют необсчитанные деньги, грязные деньги и брутальная сила, нам вельми опасны. Да? Так что это как раз и есть интерес Литвы, что было совершенство права, правовое государство, международное право, и что большие игроки или циничные игроки, которые постоянно нарушают международное право, получали за это ответ. Нет нашего маленького государства, но от международных институтов, международных финансовых институтов, и как раз мы на это и обращаем внимание, что так не может быть. И то есть, когда в Беларуси режим пытает своих людей, когда ворует деньги от своих людей, когда, в принципе, вся экономика ущербная и работает только на режим и его силовики, но это не хорошая история, и мы уже видим, что если 2-3 года тому назад все говорили, что давайте, это внутренний вопрос и так далее, мы видим, что это далеко не внутренний вопрос, это вопрос региональный, а то и мировой безопасности, потому что поощрять такое циничное действие, как делает белорусский режим, это очень нехороший сигнал и для таких стран, как Кремль и Китай. Это поощряет и больших авторитарных режимов. А такой мир очень-очень опасен. И Литва это понимает, потому громко и четко и ясно про это говорит. Спадар Віцес, дзякую вам вялікі за гэтую размову. Віцес Юрконец, літоўскі палітолог, быў маім гаспадарства госцем у гэты вечар. А вось менавіта ад нашага шаноўнага эксперта ў Вільні пераносімся ў Варшаву, дзе пад будынкам Еўрапейскай камісіі сабраліся палітычныя дзеячы ды грамадскія актывісты, каб заклікаць еўрапейскіх палітыкаў да рэакцыі ў дачыненні карніцкага працэсу над беларускімі палітвязнямі. Сергею Тихановскому, Миколаю Статкевичу, Игору Лосику, Артему Сакаву и Дмитрию Попову завтра так званы суд агучыць свой вырак. І вось менавіта удзельнікі маніфестацыі дамагаліся, каб была таксама адпаведная рэакцыя ў вольным свеце. Мэта такая, каб Еўракамісія адрэагавала на заўтрашні незаконны прысуд, які ён будзе абвінаваўчы над беларускімі палітычнымі і грамадскімі дзеячамі Миколаем Статкевичем, Сергеем Тихановским, Игорем Лосиком і іншими. На вялікі жаль, Беларусь сапраўды ўжо павярнуліся сталінскія часы, бо вось гэты суд, які ідзе над Миколаем Статкевичем і іншымі калегамі, нагадвае цалкам уже, як было в сталінскія часы, закрытыя тройкі, потому что про сам суд, натурально, ничего не ведомо. По сути, это суд над белорусским протестом, белорусским народом. И я считаю, что эту дату необходимо и как ЕС, так и посольством отметить и высказать свою позицию по этому поводу. Праваабаронцам вядома ж прынамсі пра 1235 асуджаных у крымінальных справах, завезеных за ўдзел у пратэстах альбо пасля выбарчую актыўнасць. Сярод іх і наступны герой нашай сталай рубрыкі «Жыве» спадар Станіслаў Мачалаў. Я не прызнаю сябе вінаватым, а луку прэзідэнтам. На што мне звяртацца да злачынца па памілаванне?
Сёння Святлана Ціханаўская разам з іншымі прадстаўнікамі беларускіх дэмакратычных сілаў сустракаецца з кіраўніцтвам еўразвязу. Напярэдадні беларускі палітык правяла перамовы са старшынёй Еўракамісіі Урсуляй фон дер Ляйен. Сёння ж Святлану Ціханаўскую прывіталі верховны прадстаўнік еўразвязу ў знешняй палітыцы Жозеп Барэль, а таксама прэзідэнт Еўрапейскай рады Шарль Мішэль. У Брусэлі працуе наша калега Аліна Коўшык, у якой мы даведаемся зараз усе падрабязнасці. Аліна, прывітання, я адразу перадаю табе слова. Прывітанне, вітаю, добрый дзень, шаноўнае гаспадарства. Дадзены момант я знаходжуся ў амбасадзе, а дакладней дыпламатычным прадстаўніцтве Гешпаніі у еўразвязе. Акурат у гэтыя хвіліны вось тут за маімі плечыма адбываецца сустрэча, двухбаковая сустрэча Святланы Ціханаўскай, прадстаўнікоў яе каманды з міністрам замежных справаў Гешпаніі Хосе Мануэлем Альваресам, які займае гэтую пазіцыю з ліпеня гэтага года. Папярэдне Святлана Ціханаўская яшчэ ў красавіку сустракалася з прадстаўніцай Міністэрства замежных справаў Гешпаніі, якая была на гэтым месцы. Яна двойчы сустракалася з прэм'ер-міністрам гэтай краіны, аднойчы наведвала Мадрид. Што адбываецца за зачыненымі дзвярыма, пакуль я не ведаю, але вельмі спадзяюся на размовы пасля, што мы зможам даведацца болей. Сённяшнюю раніцу Святлана Ціханаўская распачала з таксама двухбаковай сустрэчы з міністрам замежных справаў Габріэлюсам Ландсбергісам. Яны абмяркоўвалі пытанне санкцый, пытанне абыхода санкцый праз рэжым і вось гэтай скандальнай сітуацыі, што беларускі калій ўсё ж такі ідзе праз Літву, з-за чаго сам спадар-міністр напісаў паданне аб адстаўцы. Святлана Ціханаўская яго вельмі падтрымала і выразіла свае словы падтрымкі ў тым, што абсалютна гэта не віна міністра Ландсбергіса, у тым і назвала таго, хто вінаваты. Прапаную паслухаць ейныя словы. А таксама я запытала Святлану Ціханаўскую, што яна думае наконт прысуду Сергею Ціханаўскаму, які мае быць агучаны завтра. Давайте паслухаем. Ответственность за все происходящее лежит только на режиме. Поверьте мне, правительство Литвы делает все возможное, чтобы не дать режиму возможность торговать дальше, потому что ценности, моральные качества важны для нашего братского народа. Но, еще раз говорю, мы имеем дело с опытной коррупционной схемой, которая уже давным-давно знает, как идти против системы. Они используют, скажем так, слабости международного права, да, чтобы продолжать торговать. Виноват только режим. Не стоит обвинять тех, кто предпринимает все возможные шаги, чтобы противостоять режиму. Но если в демократических странах есть бизнес-этика, есть международное право, то в случае с режимом этого не существует, и нужно быть твердым, принципиальным, чтобы не давать возможности режиму распространять свои щупальца дальше. Я уверена, что срок, те цифры, которые назовут, они будут ужасающими. И я не могу сказать, что я чего-то жду от этого. Я знаю, что будут цифры, что знаете, ни о чем другом речь идти не может, но вопрос, который я себе задаю, что я буду с этим делать, что я буду делать в этой ситуации, а я буду продолжать бороться, я буду продолжать, не знаю, может быть, делать неосуществимые вещи, потому что там Сергей, там отец моих детей, там тысячи других людей. Таксама вось пра гэтай тысячы іншых людзей сёння шмат казалася ў Брусэлі. Учора вось усе гэтай сустрэчы, як бы беларуская такі сканцэнтраваная праграма распачалася сустрэча з найвышэйшымі прадстаўнікамі еўрапейскага звязу. Спачатку Святлана Ціханаўская сустрэлася з главой Еўракамісіі Урсуляй фон дер Ляйен. Гэта была вельмі цёплая, вельмі канструктыўная сустрэча, па выніках якой спадарыні абмеркавалі ўсеабдымны план дапамогі на 3 мільярды
мільярди євро, які має бути представлені найближчими місяцями, які вже амаль готові, але ще мусять бути узгоднені. І це план, який включає у себе допомогу кредитну, допомогу грантову, досить велику допомогу по обновленню економіки Білорусі. Так само господарня фон дер Ляєн запропонувала Світлані Тихановській 15 мільйонів допомоги репресованим сім'ям, репресованих, так само громадянської супольності, на що Світлана Тихановська сказала, ці ви можете більше, нам потрібно більше допомоги. І після цих слів Урсула фон дер Ляєн сказала, добре, а ми можемо зробити більше. Ми зробили 30. І таким чином Світлана Тихановська привозить на допомогу тим людям, які найбільш потерпіли в даденій ситуації, додаткові 30 мільйонів євро. Що важливо підкреслити, саміт усходнього партнерства буде відбуватися тут у Брюсселі уже у середу. Завтра відбудеться додатковий сайд-івент, який буде розповідати про нову політику усходнього партнерства дотично нашої країни, які рихтують білоруські експерти, громадянська супольність. Ми так само там будем завтра присутничать. Что важно подкреслить? Важно подкреслить, что Беларусь застаецца у русле усходняга партнерства, не глядячы на то, что Александр Лукашенко припыніў удзел, афіцыйны удзел в Беларусі. Тым не менш, команда Светланы Тихановскай прапануе ставіцца да грамадзянскай супольнасці, да фондаў салідарнасці, як да міністэрстваў, і менавіта ім аказваць гэтую дапамогу, то бок перафарматаваць удзел ва ўсходнім партнёрстве Беларусі такім чынам, каб і надалей беларусы маглі карыстацца дапамогай гэтай праграмы. Так што вось адразу пасля ўсіх гэтых высокіх сустрэчах я паразмаўляла з удзельнікамі, і з праныкам вечоркам, і са спадаром Паўлам Латушкам, і прапаную вам паслухаць, што яны распавялі адразу пасля таго, як выйшлі з гэтай сустрэчы. Я вам дзякую за сёння і перадаю слова Вітаўту. Сёння стаіць вельмі важнае пытанне. Пытанне не толькі правоў чалавека і свабод чалавека ў Беларусі, але таксама пытанне нашай незалежнасці. І трэба зразумець Еўрапейскаму Саюзу, што калі нам не ўдасца аднавіць правы чалавека і свабоды ў Беларусі, пад пагрозай будзе незалежнасць нашай краіны. А незалежнасць Беларусі – гэта гарантыя бяспекі і ўкраіны, і ўсяго еўрапейскага рэгіёну. Мы верым у тое, што ўсходняе партнёрства – гэта менавіта тая ініцыятыва, якая на сённяшні дзень насамрэч адзіны механізм, які звязвае Беларусь і еўрапейскі звяз. Дык вось менавіта гэтая ініцыятыва адпавядае інтарэсам, нацыянальным інтарэсам. Яна ўжо прынятая, мы ўжо з'яўляемся часткай яго, і мы не збіраемся ад гэтага адмаўляцца, нягледзячы на тое, што Лукашенко думае, што ў ёй ёсць права такое рабіць. У Лукашэнкі такого права няма. Беларусы яму адмовілі ў праве прымаць падобнае рашэнне на выбарах 2020 года. Канкрэтна з Урсулай фон дер Ляєн была размова пра павелічэнне вялікага ўсеабдымнага пляну дапамогі Беларусі. У мінулым годзе было паабяцана $3 мільярды. Праз пару месяцаў мы разам з Еўракамісіяй правядзем донарскую канферэнцыю і паспрабуем сабраць болей, каб тыя беларусы, якія змагаюцца за свабоду, ведалі дакладна, на што яны могуць разлічваць, на якую дапамогу. З Шарлем Мішэлем была гаворка пра супольную палітыку, супольныя палітычныя дзеянні. Ну а ўжо сустрэчы шматбаковыя з міністрамі, это хутчэй быў такі абмен думкамі, і было прыемна чуць, што кожная краіна Еўразвязу нечто робить для Беларуси. В текущий момент важно поддерживать гражданское общество, которое находится внутри страны, те организации, которые были вынуждены релацироваться, но продолжают свою деятельность. По сути, мы все видим в одном ключе, что Беларусь должна стать европейской страной и развиваться в сторону европейского вектора. Соответственно, осталось понять, когда и как, и все. Спадарства. Яшчэ адна навіна. Лідзія Ярмошына больш не з'яўляецца старшынёй цэнтральнай выбарчай камісіі рэжымнай. 25 гадоў яна займала гэтую пасаду, але ўсё ж такі вырашыла, альбо вырашыла пайсці, альбо ўласна папрасілі яе сысці. Гэтую пасаду заняў Ігар Карпенка, данядаўна міністр адукацыі, яшчэ раней кіраўнік камуністычнай партыі Беларусі. Гэтыя змены ўжо зараз абмяркуем з палітычным аглядальнікам Александром Класкоўскім, які далучаецца да нашага эфіру. Спадар Александр, вітаю вас. Добрый вечар. Вось Ярмошына сышла. Куды яна сышла? Пытанне. І ці сышла па сваёй волі, ці ўсё ж такі гэта Лукашенко яе адправіў на пенсію?
Ну, сышла, як вы уже тут отказали, на пенсію, хотя я не выключаю, што она з'явіцца ў складзе таго ж, напрыклад, усебеларускага сходу, пра які гаворыць шмат апошнім часам Лукашенко. Ён падкрэслівае, што вось старэйшыя, дасведчаныя, маўляў, таварышы, на якіх трымаецца сістэма, яны павінны будуць кантраляваць працэс і тады, калі маладзейшае пакаленне прыйдзе да ўлады. Вось. Ну, але я думаю, што мала каго з шырокай публікі хвалюе асабісты лёс Ярмошына. Яна, думаю, не прападзе і не надта бедна будзе жыць. А вось чаму яна сышла? Ну, натуральна, гэта рашэнне прымаў Александр Лукашенко, і прымаў ён з некалькіх меркаванняў. Ну, па-першае, сапраўды чалавеку ўжо 69 гадоў, напэўна, не той драйв, не тая энергія, хоць 25 гадоў яна спрытна забяспечвала ўсе гэтыя так званыя элегантныя перамогі, але самае галоўнае тут іміджавае меркаванне. Лукашенко ж спрабуе вось імітаваць нейкія перамены. Глядзіце, ён і пра новую канстытуцыю кажа, што вось хадзілі там людзі па вуліцы, крычалі перамен, ён менавіта так па-беларуску, з беларускім акцэнтам усё гэта вымаўляе, і мы даем вам перамены, але яны нешта носам круцяць. То бок вось гэту канстытуцыю, якая толькі ўзмацняе аўтарытарную сістэму, ён як нешта прагрэсіўнае выдае. Так і змену вось фігуры на пасадзе кіраўніка Цэнтрвыбаркама, я ўпэўнены, што і Лукашенко, і прапаганда будзе піярыць, што вось у нас адбываюцца пэўныя змены. Ён і сёння казаў пры прызначэнні Карпенкі, што вось глядзіце, вас яшчэ і на ўсебеларускім сходзе будзе народнае веча зацвярджаць, і гэта нібыта нейкае сведчанне дэмакратызацыі працэсу. Хоць натуральна мы разумеем, што гэта ўсё толькі пыл у вочы. Сапраўды, настолькі гэта нязграбная імітацыя нейкіх зменаў, нагадвае трошкі анекдатычныя, але ж гэтыя словы Лукашэнкі прагучалі, калі ён быў раздражнёны вось гэтым патрабаваннем палітычных зменаў. Ён сказаў: хочаце пераменаў, будзем цяпер рабіць картон, вось вам перамены. Ну, не картон, Карпенка, былы камуніст, таксама наконт пытання іміджу, ну, няма ніякіх сумневаў, што гэта чалавек адданы сістэме, і бадай нельга разлічваць ні на якія змены, ні на якія, здавалася б, там унутры пературбацыі. Тым не менш, вось, напрыклад, сёння прачытаў меркаванне Паўла Латушкі. Народнае антыкрызіснае ўпраўленне піша, што нават такія касметычныя змены у цэнтральнай выбарчай камісіі, на іх думку, ну, можа ўсё ж такі аслабіць гэтую сістэму, якая за дзесяцігоддзі за часы Ярмошынай усталявалася. Я думаю, што наадварот, ва ўсякім разе гэты рэферэндум, які прызначаны папярэдне на канец лютага, ён пройдзе яшчэ па болей жорсткім сцэнары, чым, напрыклад, выбары 2020 года. Тады людзі ўсё ж такі імкнуліся і назіральнікамі быць, хоць іх адшывалі пад маркай таго, што ковід, нельга, забаронена, спрабавалі прабіцца неяк у цэнтр выбаркамы прадстаўнікі апазіцыі. Цяпер, як мы ведаем, апазіцыя ўнутры краіны разгромлена. Да былых нават назіральнікаў прыходзяць сілавікі з ператрусамі, людзям даюць распісацца ў нейкіх паперках, што яны не будуць займацца нібыта нейкай экстрэмісцкай дзейнасцю. Таму узровень страху такі вялікі і настолькі задушана ў краіне палітычная актыўнасць, што цяпер, я думаю, нават і спроб нейкіх не будзе там незалежнымі назіральнікамі на выбарах, ці амаль што не будзе зарэгістравацца. Няма каму з апазіцыі і вылучацца ў камісіі, таму што хто ў турме, хто выціснуты з краіны, а хто проста баіцца лішні раз паварушыцца, каб не патрапіць пад прыцэл тых самых сілавікоў. Таму камісіі, я думаю, будуць стэрыльныя. І, дарэчы, Карпенка, ён жа быў дасюль міністрам адукацыі, а мы ж ведаем, што збольшага гэтыя выбаркамы нізавога звяна якраз са школьных педагогаў складаліся і будуць складацца. Так што у гэтай справе Карпенка мае досвед, як і ў справе чыстак, таму што вядома, што і частка педагогаў там нейкія адозвы падпісвала, некаторыя нават на маніфестацыі выходзілі. Дык, здаецца, гэтых людзей вычысцілі ўжо са школьнай сістэмы, так што цяпер фармаваць камісіі будзе ў пэўным сэнсе лягчэй, бо засталіся толькі лаяльныя, ці тыя, хто вельмі добра імітуюць лаяльнасць. Сапраўды, узгадалі вы, што Карпенка, як міністр адукацыі, быў шэфам таксама над настаўнікамі. Сёння нават прачытаў вось у тэлеграм-канале Rerum Novarum, такі канал таксама аналітычны, што
Раней ён кантраляваў настаўнікаў як міністр адукацыі, цяпер будзе кантраляваць як старшыня ЦВК, толькі што без гэтых усіх непатрэбных дадаткаў, кшталту там адукацыя дзяцей, адукацыйныя праграмы. Цяпер застанецца самае асноўнае для выжывання рэжыму. Спадар Александр, вось Ярмошына асацыюецца, напэўна, у шмат каго менавіта з фальсіфікацыямі на выбарах, нават ейнае прозвішча ўжо як бы стала, як то кажуць расейцы, нарицательным. Ці сышла разам з Ярмошынай цэлая эпоха? Мы вас запыталі таксама ў палітыка Анатолія Лябецкі. Давайте паслухаем яго меркаванне, а потым вернемся да нашай размовы. На эпоху, канешне ж, Ярмошына не цягне, але як таксічны персанаж, так, безумоўна. Яна адна з немногіх, хто пратрымаўся з Лукашэнкам амаль 28 гадоў. Практычна з пачатку палітычнай кар'еры Александра Лукашэнкі на ўзроўні прэзідэнта. Гэта толькі гаворыць не пра нейкія здольнасці і адметнасці Ярмошынай, колькі пра тое, што фальсіфікацыя выбараў і неабходныя лічбы вельмі важныя для падтрымання жыццяздольнасці гэтай сістэмы. Вось і ўсё, гэтым яна адметная, што яна доўгі час выступала як гаворачая галава, як спікер, які агучваў лічбы. Так, яе функцыя была вельмі такая простая, але разам з тым, канешне, яна у пэўным сэнсе гэта сінонім словаў фальсіфікацыі, хлусня, обман. Я кажу яшчэ, што можа прэтэндаваць на кнігу рэкордаў Гіннеса, бо за яе плячыма 6 парламенцкіх, 6 прэзідэнцкіх кампаній, і ніводная з іх не была прызнана легітымная, калі гаварыць чалавечай мовай, то адпавядаючай справядлівасці. Гэта быў проста падман. Вось так кажа Анатоль Лябецька. Таксама можна ўзгадаць, што калі Ярмошыну прызначалі ў 96-м годзе на пасаду старшыні ЦВК замест Віктара Ганчара, то ад самага пачатку гэта рабілася з парушэннем заканадаўства, гэта было незаконна, бо указам прэзідэнта Лукашэнкі тады яшчэ, але без згоды Вярхоўнага Савету, як тое належалася. То бок, вось уся гэтая гісторыя, усе гэтыя фальсіфікацыі, увесь гэты рэжым па сутнасці быў закладзены яшчэ нават у першыя 2 гады кіравання Лукашэнкі, і дагэтуль, бачыце, гэта сістэма атрымаецца. Так, гэта летась вось Лукашенко вымавіў фразу, якая стала мемам, иногда не до законов. Але ў прынцыпе ён гэтага тэзісу, гэтага лозунгу прытрымліваўся з першых крокаў свайго прэзідэнцтва. Сапраўды, вось вы згадалі і само прызначэнне Ярмошынай, якое было даволі скандальным і ламала тагачасныя заканадаўчыя нормы. І ўся гэта эпоха была такая, пад дэвізам «иногда не до законов». А на практыцы заўсёды амаль што не до законов. І я думаю, што вось зараз, калі будзе гэты рэферэндум, і Лукашенко, дарэчы, згадаў пра наступныя кампаніі, нічога па сутнасці не зменіцца. Хаця вось Лукашенко падкрэсліваў, што глядзіце, вас жа яшчэ, Карпенко ён так казаў, будуць зацвярджаць на ўсебеларускім сходзе, і гэта нібыта будзе прыкметай дэмакратычнасці, што ніякі прэзідэнт не цісне на цэнтр выбаркам. Але ж мы ведаем, як фармаваўся і будзе натуральна надалей фармавацца гэты ўсебеларускі сход. Гэта з лаяльных людзей, якіх адсеяла вертыкаль, то бок усё адно гэта свае людзі будуць уздымаць дружна галасы за нейкую паслухмяную фігуру, якая возьме пад казырок і выведзе чарговы элегантны вынік. Прычым, вось мяне насцярожвае тое, што нядаўна Лукашенко, здаецца, гэта было ў інтэрв'ю BBC, сказаў, што мяне, можа, цяпер ужо нават не 80, а 90% падтрымліваюць. Я дапускаю, што менавіта вось у гэтым інтэрвале 80-90% пастаўлена задача вывесці афіцыйную лічбу падтрымкі новай канстытуцыі па выніках вось гэтага лютаўскага меркаванага рэферэндуму, бо за ягоны кошт Лукашенко відавочна хоча неяк уратаваць, падвысіць, зацыраваць сваю вось гэтую легітымнасць, якая пахіснулася і правісла пасля выбараў 2020 года. Спадар Александр, ну і сапраўды, калі, як вы кажаце, а мы ведаем, што ёсць такая імавернасць, бачачы, што адбываецца, калі нават тая самая Ярмошына будзе засядаць у гэтым усебеларускім народным сходзе, будзе зацвярджаць, ну гэта будзе такога ж самага кшталту карыкатура, як і ейныя славутыя словы пра боршчаварэнне. Між тым, вось гэты так званы рэферэндум, ён дагэтуль яшчэ не абвешчаны. Дагэтуль няма ніякай ані даты рэферэндуму,
хаця ведаем, што гэта мае быць да канца лютага, ані нават сутнасці, што канкрэтна там будуць абмяркоўваць. То бок спрабуюць усё вось так зноў-такі нахама прапіхнуць, і вы кажаце, што нават гэтыя лічбы яшчэ могуць падкруціць яшчэ больш да такіх сярэднеазіяцкіх. Напэўна так, таму што Лукашэнку патрэбна паказаць, ён жа цвердзіць гэта апошнім часам, што і на сацыялогію, дарэчы, нібыта абапіраецца, але ж мы разумеем зноў жа цану гэтай сацыялогіі. Зноў вось завялі гэта, распачалі маштабнае, як падкрэсліваюць, сацыялагічнае даследаванне, зноў 10 000 рэспандэнтаў. Гэта не трэба, адмыслоўцы кажуць 1500, гэта дастаткова для рэпрэзентатыўнай выбаркі, але тут людзей відавочна ў нейкія там цехі збіраюць, сам Лукашенко прызнаўся, што гэта на прадпрыемствах робіцца, гэта парушэнне методыкі, і відавочна, што не рэпрэзентатыўнасць патрэбна, а патрэбны прапагандысцкі вынік паказаць, што вось, глядзіце, можа ў кагосьці там тэлеграм-каналы дэструктыўныя некалі камусьці задурылі галаву, але прайшоў час, ацверазелі беларусы, бачыце, вось 80-90% падтрымліваюць дзейнага правадыра. Дык якая яшчэ патрэбна легітымнасць? Вось на гэта робіцца стаўка найперш, таму я думаю, што будуць цягнуць лічбы да адпаведнай планкі. Ці на гэта робіцца стаўка, калі масава цяпер звальняюць з дзяржаўных прадпрыемстваў людзей, як то кажуць, няўгодных рэжыму паводле спісаў з КДБ. Усё больш і больш атрымоўваем інфармацыі з Беларусі, прытым з розных абсалютна гарадоў, розных заводаў, таксама установаў культуры, што людзей проста звальняюць. І зноў паўстае пытанне, калі звольняць спецыялістаў, калі звольняць сумленных адказных людзей, яны з'едуць за мяжу, то ўвогуле як это ўсё будзе трымацца? Ну, бачыце, для рэжыму цяпер ён жыве ў такім становішчы надзвычайнай сітуацыі. Паглядзіце, ужо наколькі там кваліфікаваны спецыяліст, гэта ўжо на 10-м месцы. Лукашенко заўжды на першае месца ставіў адданасць, а цяпер яму патрэбна адданасць у квадраце. І не выпадкова, калі зноў да тэмы кадравых вось гэтых прызначэнняў вяртацца, то апошнім часам мы бачым, што там розных генералаў, там міліцэйскіх з КДБ ставяць на нейкія пасады, такія сферы, дзе яны зусім не петраць, груба кажучы. Але гэта Лукашэнку і не трэба. Яму трэба, каб людзі ўсё трымалі пад кантролем, каб яны шоўкалі абцасамі, бралі пад казырок і выконвалі любыя загады, каб былі вось такімі наглядчыкамі у кожнай сферы, як наглядчыкі ў турмах існуюць і робяць сваю працу. Функцыі прыблізна падобныя. Так што не дзіўна. Ну, праўда, Карпенка, ён чалавек цывільны паводле сваёй біяграфіі, але тое, што ён таксама гатовы шчоўкаць каблукамі і выконваць любыя загады, ён ужо даказаў шматгадовым служэннем, таму і прызначаны вось на гэтую пасаду. Пытанне, навошта ўвогуле Лукашенко займаецца гэтым усім, навошта яму патрэбна так званая легітымнасць, калі бачым, што, спадар Александр, відавочна, што гэта ўсё не пракаціць ані для беларускага грамадства, якое бачыць, спазнае на сабе рэпрэсіі. Вось сёння 40-е ўгодкі ўвядзення ваеннага становішча ў Польшчы, а мы, Беларусь, краіна ў 4 разы меншая, калі казаць пра колькасць насельніцтва, чым Польшча, але рэпрэсаваных і закранутых неабвешчаным ваенным становішчам у Беларусі цяпер больш, чым тады ў Польшчы, 80-е гады. Гэта ўсё таксама ўплывае на грамадскія настроі, а на захадзе бачым, што нават літоўскія міністры падаюць у адстаўку, бо не могуць давесці да канца санкцыі, уведзеныя супраць Лукашэнкі, настолькі ён таксічны. На што ўвогуле спадзеў у гэтых усіх барахтаннях рэжыму? Ну, па-першае, ўсё ж такі ёсць нейкі спадзеў на тое, на мой погляд, марны, але ўсё ж такі там ёсць нейкія планы прадаць усё гэта, можа, нават не столькі ўнутранай аўдыторыі, а захаду. Глядзіце, вось у нас і новы старшыня цэнтр выбаркама, і зацвярджаецца ён па-новаму, і новая канстытуцыя тут у нас ужо, бачыце, частку там паўнамоцтваў прэзідэнта аддалі нібыта іншым галінам улады, хоць, вядома, гэта нейкія дробныя такія паўнамоцтвы. Я думаю, што гэта будзе скарыстоўвацца ў гульні з захадам, каб неяк усё ж такі знайсці нейкія магчымасці для аднаўлення дыялогу, таму што заходні вектор усё ж такі рэжыму патрэбны, бо Масква
Путін вельмі прэсінгуе. Але гэта наўрад ці атрымаецца. А так збольшага, мне здаецца, гэта ўжо такое, ведаеце, той самы Лукашенко, ён сам сябе хутчэй такім чынам заспакойвае, і ён сам пачынае верыць у гэтыя міфы, у ілюзіі і у тую ж сацыялогію, магчыма. Таму гэта такі рытуальны працэс, каб потым, на нешта ж трэба абапірацца, каб даказваць, сыходзіць жа ён з улады не хоча, каб казаць, што я законна займаю гэта крэсла, трэба нейкія аргументы. Спадар Такім Александр, псевдааргументам будзе. Калі кажам таксама пра захад, вельмі коротка, Лукашенко зноў шантажуе, што перакрые расійскі газ. На вашу думку, ён таксама верыць, нягледзячы на тое, што вось Крэмль сёння сказаў, што не хочам гэтага, не ўзганяў ён з намі. Няўжо Лукашенко таксама верыць, што зможа расійскім газам шантажаваць Еўропу? Не зможа ён гэта рабіць, гэта чысты блеф, просто ён сказаў аднойчы, тут яму другі раз задалі пытанне, ён для яго ж справа гонару паказаць, што ён круты. А насамрэч не будзе, Пуцін яму гэта не дасць. Спадар Александр, дзякую вам велічэзна за гэтую размову. Александр Коскоўскі, палітычны глядальнік, быў маім і спадарства госцем. На развітанне таксама трохі такая лёгкая тэма. Нягледзячы на прахалоднае марознае надвор'е, больш за 40 чалавек у чырвоных капелюшах Санта-Клаусаў, таксама у купальніках прабегліся па гандлёвых і турыстычных вуліцах Будапешту, забаўляючы мінакоў як сваім выглядам, так і танцамі ды святочнымі песнямі. Але гэта не проста перадсвяточнае шоу аматараў экстрэмальнага спорту. У марафона ёсць канкрэтная мэта. Зборы ад удзелу ў забегу ідуць на падтрыманне дзіцячых арганізацыяў. Распрануты Санта, забег вашай увазе, праз імгнення я ж з вамі развітваюся. Добрага вечара. У студыі для вас працаваў Вітаўт Ціўчык, наперадзе аб'ектыў з Александрам Пуцілам. Заставайцеся з Белсатам. Вітаю, шановнае гаспадарства, на Белсаце агляд галоўных навінаў. З вами Ярослав Стешик. Пачынаем. Усходняе партнёрства, дапамога Беларусі. Самое усходняе партнёрства скіраванае на узмацненне незалежнасці краінаў, іх эканамічнай устойлівасці. Куды пайшла Ярмошына? Мы можем претендовать на книгу рекордов Гиннесса, бо за яе плячыма 6 парламенцкіх, 6 прэзідэнцкіх кампаній, і ніводная з іх не была прызнана легітымная. Без литовского транзиту. Торговля не то, что продолжается, она может даже и увеличивается, потому что у режима есть опыт. Один день застаецца да самміту ўсходняга партнёрства. Рэжым Александра Лукашэнкі прыпыніў свой удзел у міжнародным праекце Еўразвязу, а Беларусь не прыпыніла і цяпер прадстаўленая дэмакратычнымі сіламі, хай і ў трошкі іншым фармаце. Аб узаемнай выгадзе ўсходняга партнёрства для Еўразвязу і Беларусі распавядзе Ірына Дарафейчук.
Шосты саміт краінаў усходняга партнёрства мае распачацца ў Брусэлі 15 снежня. Месца Беларусі на гэтым міжнародным форуме застанецца пустым, але беларускія дэмакратычныя сілы актуалізуюць праблемы нашай краіны для Еўропы. Для нас важна было зазначыць, што Беларусь захоўвае сваё месца ва ўсходнім партнёрстве, нягледзячы на тое, што рэжым заявіў аб прыпыненні удзелу Беларусі ў гэтай ініцыятыве. Для нас вельмі важна разумець, што эта ініцыятыва дае нам значны патэнцыял для развіцця адносінаў, а таксама для падрыхтоўкі Беларусі да рэформаў пасля таго, як у краіне пройдуць вольныя выбары. Напярэдадні пры рыхтаванні да саміту краінаў усходняга партнёрства у штаб-кватэрах Рады Еўразвязу і Еўракамісіі ў Брусэлі прадстаўнікі дэмакратычных сілаў Беларусі сустрэліся з міністрамі краінаў Еўразвязу пад старшынствам Жузепа Бурэля. Была размова аб тым, што упершыню фактычна дэмакратычныя сілы, прадстаўнікі Коордынацыйнай рады, Светлана Ціхановская, Народнае антыкрызіснае ўпраўленне, грамадзянскія ініцыятывы прадставілі свой пункт гледжання на тую сітуацыю, якая ў Беларусі, тыя шляхі, як трэба яе вырашаць. Важна, што быў пачуты голас і грамадзянскіх ініцыятываў высокімі прадстаўнікамі Еўрапейскага Саюза. Абмеркавалі падчас гэтай сустрэчы агульную стратэгію падтрымання еўразвязам грамадзянскай супольнасці, медыяў і пацярпелых ад рэпрэсіяў беларускага рэжыму. Ёсць супольнае разуменне, ёсць адзіная пазіцыя што да сітуацыі ў Беларусі, гатоўнасць не толькі падтрымліваць, але таксама і аказваць значны ціск на рэжым Лукашэнкі для таго, каб дамагчыся спынення рэпрэсій у Беларусі, для таго, каб вызваліць палітычных зняволеных і для таго, каб прывесці краіну да перамоваў, якія дазволяць нам правесці вольныя выбары. Усходняе партнёрства паспрыяла дэмакратычным зменам і паўплывала на рост эканамічнай вагі ў рэгіёне для краінаў удзельніц былога СССР. Выключэнне Беларусі з усходняга партнёрства пазбавіла б нашу краіну рэсурсаў для развіцця, якія яна атрымлівала праз гэтую еўрапейскую структуру, падкрэслівае палітолог Андрэй Ягораў. Самое усходняе партнёрства скіраванае на узмацненне незалежнасці краінаў, іх эканамічнай устойлівасці, падвышэнне кааперацыі з Еўрапейскім Саюзам, яно, у прынцыпе, спрыялі агульнаму развіццю. Да сустрэчы прадстаўнікоў дэмакратычных сілаў з міністрамі краінаў Еўразвязу Светлана Ціхановская правяла шэраг іншых сустрэчаў. Між іншага, перамовы з кіраўніцай Еўракамісіі Урзуляй фон дэр Ляен. Еўразвяз вылучае дадатковыя 30 мільёнаў еўраў на дапамогу беларускай моладзі, дзеячам культуры, а таксама медыям і прадпрыемствам у выгнанні. Тэма Беларусі гучала і на іншых прадстаўнічых сустрэчах. Прэм'ер-міністр Польшчы Матэуш Маравецкі і канцлер Нямецчыны Оляф Шольц абмеркавалі ўзмацненне санкцыяў супраць рэжыму Лукашэнкі. Гэта нешта жахлівае, што робіць Лукашенко. Ён выкарыстоўвае людзей і іхны лёс у сваіх палітычных мэтах. Гэта важна для еўразвязу, і ўсе краіны мусяць адрэагаваць санкцыямі. Міністры замежных справаў краінаў Вялікай сямёркі ў Ліверпуле прынялі камуніке, у якім заклікалі ўлады Беларусі тэрмінова змяніць палітычны курс, выказаўшы занепакоенасць парушэннямі правоў чалавека і міграцыйным крызісам на мяжы з еўразвязам. Ірына Дарафейчук, Белсат. Яшчэ ў чэрвені адміністрацыя прэзідэнта Літвы была хутчэй супраць санкцыяў адносна беларускіх калійных угнаенняў. Пра гэта сведчыць унутраная перапіска між офісам Гітанаса Наўседы і міністэрствам унутраных справаў Літвы, апублікаваная парталам Дэлфі. А цяпер нашыя суседзі разглядаюць законапраект аб нацыянальных санкцыях супраць Александра Лукашэнкі, які прадугледжвае забарону на транзіт салігорскага хлоркалію ці то наўпрост, ці праз пасярэднікаў. Юлія Сельпук. Стоп транзіту калійных угнаенняў з Беларусі дзее 6 дзён, але ланцугі зялёных вагонаў з лагатыпам «Беларусь-Калій» ідуць у порт Клайпеда і чакаюць на пагрузку згодна з раней падпісанымі пагадненнямі. Праз гэта міністры транспарту і замежных справаў Літвы падалі заявы на адстаўку. Габрыэлюс Ландсбергіс распавёў, што ў павесці сёння. Літва не ўводзіла санкцыяў сама, бо санкцыі ўводзіць еўразвяз праз еўракамісію. Аднак Літва цяпер шукае выхад з гэтай праблемы, і я перакананы, што знойдзе рашэнне. Міністэрства транспарту, якое адказвае за кантракты літоўскай чыгункі, прапанавала прыняць свой нацыянальны санкцыйны закон, што дазволіць Літве, між іншага, спыніць транзіт угнаенняў Беларусь-Калію праз яе тэрыторыю. Угоды, заключаныя да ўвядзення санкцый у Літве, маюць быць неадкладна скасаваныя ў аднабаковым парадку ці на згоду бакоў, або іх выкананне мае спыніцца на час дзеяння санкцыяў. Забараняецца заключэнне угодаў, рэалізацыя якіх супярэчыла б дзейным у Літве санкцыям.
Пакуль няма закону, чыгунка не можа перастаць транспартаваць санкцыёнку, аплочаную беларускаліем у лістападзе. Літоўская чыгунка спрабавала вярнуць аванс праз Світбанк за дзень да ўступлення ў сілу санкцыяў ЗША ў адносінах да беларускалія. Але расійскі корэспандэнт банк ВТБ, які абслугоўвае прадпрыемства, адхіліў перавод. Прыхільніца санкцыяў Святлана Ціханаўская усклала адказнасць за сітуацыю на беларускі бок, які шукае лазеек, каб гандляваць далей. К сожалению, именно из-за того, что вот оставлены эти loopholes, такие происходят моменты, когда торговля не то что продолжается, она может даже и увеличивается, потому что у режима есть опыт. И я очень благодарна Литве за принципиальную позицию по поводу режима в Беларуси. Літва пакуль адзіная краіна, якая гэтак сур'ёзна ўспрыняла факт невыканання санкцыяў некаторымі асобнымі суб'ектамі ў розных краінах, як у Нарвегіі, Нямецчыне, Польшчы. Палітолог Віціс Юрконіс дапускае, што на распрацоўку механізму супрацьдзеяння увозу санкцыйных тавараў з Беларусі Літве спатрэбілася б недзе паўгода. Самое главное, чтобы из этой истории все ведомства, все политики сказали бы, что да, наша позиция, которая была год тому назад по поводу Беларуси, белорусского режима, падтрымки белорусских граждан, не меняется. У чэрвені адміністрацыя прэзідэнта Літвы старалася, каб беларускія угнаенні не трапілі ў спіс сектаральных санкцыяў, вынікае з апублікаваных парталам Дэлфі фрагментаў міжведамственнай перапіскі. У выпадку з угнаеннямі мы спачатку атрымаем страты для нашага бізнесу, а потым расейцы пяроймуць беларускае прадпрыемства. Паспрабуем абараніць інтарэсы Літвы. Адміністрацыя прэзідэнта падкрэсліла, што канчатковую пазіцыяй Літвы было, аднак, падтрыманне сектаральных санкцыяў з калійнымі угнаеннямі ў спісе. Юлія Цельпук, Белсат. Стала вядома, што Мікалаю Брэдзелеву, кіраўніку ўправлення сувязяў з грамадскасцю кампаніі А1, прысудзілі 15 дзён арышту. Пакуль, аднак, невядомая фармальная прычына рашэння суда. Раней сілавікі і кадыбісты апублікавалі так званае пакаяльнае відэа з Мікалаем, дзе ён прызнаецца, што нібыта перадаваў вядомаму блогеру інфармацыю. Для маральнага ціску дзяржаўная прапаганда выкарыстоўвае супраць арыштаваных і падрабязнасці іхнага асабістага жыцця. Тым часам, выкарыстоўваючы справу Мікалая Брэдзелева, прапагандысты накінуліся на ягонага працадаўцу, аператара мабільнай сувязі А1, што належыць аўстрыйскай А1 Телеком Аўстрыя Груп. Лукашэнкаўскія прапагандысты заклікалі да нацыяналізацыі кампаніі, у сэнсе забраць прыватны бізнес. Чарговыя кадравыя змены, якія зладзіў сёння Лукашенка, наўрад ці выклікалі бы нейкі рэзананс у грамадстве, калі б не адно прозвішча. У адстаўку пайшла адна з верных палітычных спадарожніц Александра Лукашэнкі, нязменная цягам чвэрці стагоддзя старшыня Цэнтрвыбаркаму Лідзія Ярмошына. Дык што, цяпер можна ісці і галасаваць, і не чакаць фальсіфікацыяў? Тэму працягне Валера Руселік. Яна ўжо каторы год нібыта прасілася сысці на адпачынак, але працягвала агучваць сфальшаваныя вынікі ўсіх без вынятку выбарчых кампаніяў у краіне. Урэшце дапрасілася. Лукашенка адправіў у адстаўку нязменную цягам 25 апошніх гадоў старшыню Цэнтральнай выбарчай камісіі Лідзію Ярмошыну. Мы можем претендовать на книгу рекордов Гиннесса, бо за яе плячыма 6 парламенцкіх, 6 прэзідэнцкіх кампаній, і ніводная з іх не была прызнана легітымная, калі гаварыць чалавечай мовай, то адпавядаючай справядлівасці. Гэта быў проста падман. Новым старшынём ЦВК стаўся лідар праўладнай камуністычнай партыі і да сёння міністр адукацыі Ігор Карпенка. Разам з прызначэннем Лукашенко агучыў і задачы, якія стаяць перад чыноўнікам. Нам предстоят непростые времена, начиная с референдума, проведения его. Вы человек опытный и в горисполкоме работая, знаете, что такое эти электоральные кампании. Затем нам предстоит впервые в истории в единый день голосования избрать наши советы и законодательный орган власти, парламент и советы. Ну, естественно, выборы президента.
Вроде бы и далеко они, но это не так далеко. Пры гэтым замена адной адыёзнай чыноўніцы на бадай не менш адыёзнага крок абсалютна лагічны, упэўнены палітычны аглядальнік Александр Класкоўскі. Як той казаў, мятла новая, а мяце па-старому. Менавіта Карпенка, яшчэ седзячы на пасадзе намесніка старшыні Менгарвыканкаму, забяспечваў патрэбныя вынікі на выбарах у сталіцы, а затым ужо як міністр адукацыі і наладжаную працу выбарчых камісіяў, а пасля леташняй кампаніі і чыстку сістэмы ад нязгодных з рэжымам Лукашэнкі. Ігор Карпенка гэта адданы кадр, так бы мовіць, і яшчэ штрых важны палягае ў тым, што ён міністр адукацыі, як вядома, у гэтых самых выбаркамах касцяк менавіта школьныя працаўнікі, педагогі складаюць. Таму сапраўды досвед у яго адпаведны ёсць. А вось Лукашенко замену Ярмошына на Карпенку прэзентаваў не менш як гістарычную падзею і вяршэнства дэмакратыі. Маўляў, упершыню старшыню ЦВК, то бок прызначанага сёння Лукашэнкам Карпенку, паводле абноўленай канстытуцыі будзе зацвярджаць усебеларускі народны сход. Это делается в Конституции, изменить для того, чтобы избирательный процесс был более независимым и чтобы у людей не было какого-то сомнения, что исполнительная власть, глава государства будет давить на избирательный процесс через Центральную избирательную комиссию и региональные избирательные комиссии, территориальные, как мы их называем. Гэта будуць выдаваць за навацыю, нібыта вось народ, бачыце, не прэзідэнт, а народ зацвердзіў, гэта ж так дэмакратычна, але ж мы ведаем, як гэтыя ўсебеларускія сходы фармаваліся і будуць, безумоўна, фармавацца. Там, можа, нейкія дэталі памяняюць, але сутнасць будзе тая самая, што вертыкаль прызначае сябе і сваіх людзей вось у гэта дзіўнае фармаванне. А таму, калі і чакаць сапраўдных зменаў у Беларусі, то толькі са зменаю ўсяго палітычнага рэжыму. Ператасоўванне асобных вінцікаў пагоды не робіць. Валер Руселік, Белсат. У Польшчы сёння адзначаюць гадавіну ўвядзення ваеннага становішча. Роўна 40 гадоў таму камуністычныя ўлады ў адказ на мірныя пратэсты распачалі адкрытую вайну з польскім народам. Ці здолеюць беларусы выкарыстаць досвед суседзяў у супрацьстаянні рэпрэсіўнай сістэме. Знішчы ля мемарыяльнай табліцы ахвярам ваеннага становішча і памінальная служба. Па ўсёй Польшчы сёння прыгадваюць падзеі 40-гадовай даўніны. Героі мусяць быць названыя героямі, а здраднікі здраднікамі, заявіў сёння Анджэй Дуда. На ягоную думку, здраднікамі былі тыя, хто пераследаваў і судзіў палякаў падчас ваеннага становішча. Мусіць адысці спадчына тых брыдкіх, страшных часоў зняволення і дэградацыі, знішчэння польскага грамадства, калі з вялікім сорамам шмат людзей дэградавала, ідучы на супрацу са службамі бяспекі і камунай. Прыкра гэта, але гэта наша гісторыя, якую нельга замятаць пад дыван. Аб увядзенні ваеннага становішча ў ноч з 12 на 13 снежня 1981 года заявіў кіраўнік польскай кампартыі генерал Войцех Ярузельскі. Ogłaszam. Заяўляю, што сёння створаны ваенны савет нацыянальнага выратавання. Дзяржаўная рада ў адпаведнасці з палажэннямі Канстытуцыі увяла ваеннае становішча на тэрыторыі ўсёй краіны. Танкі на вуліцах, каменданцкая гадзіна, масавыя арышты і звальненні. Увядзенне ваеннага становішча Ярузельскі патлумачыў дзеяннямі апазіцыйнага прафсаюзу «Салідарнасць» і пагрозу ўварвання савецкіх войскаў. «Салідарнасць» – першы незалежны прафсаюз у камуністычнай краіне. Палякам удалося зарэгістраваць яго ў папярэднім годзе, пасля агульнанацыянальнага страйку. Спробы мірна дамовіцца з камуністычным урадам аб развязанні эканамічных праблемаў поспехам не ўвянчаліся. Агнешку Рамашэўскую Гузы, дырэктарку Белсату, на пачатку 80-х арыштавалі на 5 месяцаў. Самы жорсткі перыяд вайсковага становішча яна параўноўвае з сітуацыяй у Беларусі. На Беларусі та сітуацыя. Цяпер у Беларусі гэтая сітуацыя пачатку ваеннага становішча працягваецца. Гэта цягнецца 1,5 гады і ўвесь час пагаршаецца. Я б сказала, што сітуацыя ў Беларусі больш складаная, чым была тады ў Польшы. Вельмі рэпрэсіўная. Больш за 10 000 арыштаваных, прынамсі 40 забітых міліцыяй, тысячы уцікачоў і поўнае паражэнне ў правах. Амаль гэтаксама, як цяпер у Беларусі. Да, в Беларуси сейчас не объявлено военное положение, не объявлено чрезвычайного положения, но
состояние с правами человека, по сути, находится в таком виде, как если бы было объявлено чрезвычайное положение и были бы ограничены этим нормативным актом действия тех или иных прав человека. Цяпер у Беларусі больш за 900 палітвязняў, каля 10 забітых, звыш 35 тысячаў прайшлі праз затрыманні і поўны прававы дэфолт. У адрозненні ад беларусаў у палякаў не было спадзявання на хуткія перамены. Перамогу ў барацьбе за свабоду немагчыма запланаваць, але трэба працягваць змагацца, падкрэслівае Агнешка Рамашэўская-Гузы. Nie można tak zaplanować przyjścia wolności. Немагчыма запланаваць прыход свабоды, для гэтага неабходна сталасць грамадства, даволі шмат людзей, якім гэта неабходна, і міжнародная кан'юнктура. Гэтая сітуацыя можа здарыцца ў кожным моманце, але можа і не быць шмат год. Ваеннае становішча ў Польшчы доўжылася больш за 1,5 года і было адмененае 23 ліпеня 1983 года. Камуністычны рэжым пратрымаўся яшчэ 8 гадоў і абваліўся, калі Савецкі Саюз пачаў развальвацца. Антон Каменскі, Белсат. Чыноўнікі прыдумалі новы кавалак бюракратыі. Цяпер, калі пенсіянер ці дачнік захоча гандляваць тым, што сам вырасціў, ён мусіць атрымаць даведку ад мясцовых уладаў, што прадукцыя вырашчаная на зямельным надзеле ў Беларусі. Гэта вынікае з пастановы ўраду аб функцыянаванні рынкаў. Без даведкі ад мясцовага выканаўчага або распарадчага органу нельга гандляваць у тым ліку перапрацаванай гароднінай і садавіной, прадукцыяй раслінаводства, за выключэннем дэкаратыўных раслінаў і кветак, насення і рассады, пятрушкі, цыбулі, салаты. Таксама трэба атрымаць дазвол на гандаль малочнымі і кісла-малочнымі прадуктамі, у тым ліку перапрацаванымі, то бок гэта сыр, тварог і масла. Даведку на мёд, пяргу і воск мусіць атрымаць і пчаляры. Трэба дакумент на мяса, сала, калбасы, яйкі. Выключэнне зрабілі толькі для пушніны. А калі няма даведкі, адміністрацыя рынку будзе выганяць гандляра і скасоўваць дамову аб гандлёвым месцы. Але ёсць і добрыя навіны. Калядкі зладзілі беларусы ў Вільні. Дзеці і дарослыя спявалі, танчылі, вадзілі карагоды, аздаблялі печыва і майстравалі паштоўкі. Жаданымі гасцямі імпрэзы сталі Святлана Ціхановская з дзецьмі, а таксама амбасадарка США ў Беларусі Джулі Фішер. Традиция собираться в Новый год вместе, она была всегда. И, например, мы ни разу не праздновали Новый год отдельно от Сергея. Это всегда был семейный праздник. Наш козел, паельничку, хлопцев девок запрашал на беседочку. Я жадаю ў 2022 годзе вярнуцца ў Беларусь, каб можна было ўз'яднацца са сваімі бацькамі, а бацькі каб з дзецьмі. С Новым годом, с Рождеством. Хорошая дочка, молода цветочка, святый вечер, алло и дожди, три народочки, святый вечер, первый народок, перловый венок. Спасибо большое за этот праздник, дети просто в восторге, я в восторге, и спасибо за приглашение. С Новым годом! Шел козел, наш козел, ведь паельничку. Гэта ўсе навіны, але заставайцеся з Белсатам. Праз момант вас чакае размова дня Віталія Цаганкова на тэму адстаўкі ледзь не пажыццёвай кіраўніцы цэнтра выбаркаму. Замест Лідзіі Ярмошынай, адданай душой і целам Александру Лукашэнку, будзе Ігар Карпенка, які таксама верны сталінскаму прынцыпу «важна не як галасуюць, а як лічаць галасы». З вами быў Ярослаў Сцешык. До сустрэчы.